Скарбніцы дабра і жыцця падаўшы. Прыйдзі і пасяліся ў нас і ачысці нас ад усяго благога, і збаў добрыя душы нашы. Слава на вышыні Богу, супакой на зямлі, добрая воля сярод людзей. Слава на вышыні Богу, супакой на зямлі, добрая воля сярод людзей. Госпадзе, адчыні мае вусны, і мае вусны пачнуць абвяшчаць хвалу Тваю. Благаслаўлёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, звышэнне і збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю, страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда Багалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад належнай улады і войска і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры і мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады, краіны, за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі і паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам вызваліцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Валадарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Благаславі, душа мая Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы і багаты на ласку. Благаславі, душа мая Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. жыццю нашаму Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё ўладарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе. Шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго праследуюць за праўду, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя смерць. Ён першынец з мёртвых, нас выбавіў з пякельнай бездані і дараваў свету багацце свайго змілавання. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Ты ўваскрос з магілы ўся добры, і нас вывеў з варотаў смерці. Адам сёння радуецца і цешыцца Ева, а з імі ўсе патрыярхі і прарокі. Няспынна славіць веліч боскай улады Тваёй, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Апякунка хрысціян бездакорная, хадайніца да Тварца незаменная, не пагардзі маленнямі грэшнікаў, але як добрая, спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва. Пачуй хутка малітвы, адгукніся на просьбы, Багародзіца, надзейная заступніца тых, што шануюць Цябе. Бо Ты, святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Будзьма ўважныя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракімен, спявайце Богу нашаму, спявайце, спявайце Уладару нашаму, спявайце. Спявайце Богу нашаму, спявайце, спявайце Уладару нашаму, спявайце. Усе народы, пляскайце ў далоні, усклікніце Госпаду радасным голасам. Спявайце Богу нашаму, спявайце, спявайце Уладару нашаму, спявайце. Спявайце Богу нашаму, спявайце, спявайце Уладару нашаму, спявайце. Пасланне апостала Паўла да рымлянаў. Слухайма ўважліва. А вызваліўшыся ад граху, вы сталі слугамі справядлівасці. Кажу, як чалавек з прычыны слабасці вашага цела, як аддавалі вы члены вашы на служэнне нячыстасці беззаконню для беззаконня, так цяпер аддайце члены вашы на служэнне справядлівасці для святасці. Калі вы былі нявольнікамі граху, вы былі свабоднымі ад справядлівасці. Якія ж плады мелі вы тады, што цяпер саромеецеся іх? Канцом жа іхнім ёсць смерць. Але цяпер, вызваліўшыся ад граху і стаўшы слугамі Бога, маеце плод ваш для святасці, а ў канцы жыццё вечнае. Бо расплата за грэх смерць, а дар Бога жыццё вечнае ў Ісусе Хрысце, Госпадзе нашым. Мір табе, чытанне. І твайму духу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. На Цябе, Госпадзе, спадзяюся, хай не пасаромлюся ніколі. Алілуя, алілуя, алілуя. Будзь мне абароннай сцяною, бяспечным прыстанішчам, дзе б я мог знайсці збаўленне. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святую Евангелле. Мір усім. І твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. У той час увайшоў Ісус у Капернаум. Падышоў да яго сотнік і прасіў яго, кажучы: «Госпадзе, слуга мой ляжыць дома спаралізаваны і моцна пакутуе». Ісус кажа яму: «Я прыйду і ацалю яго». А сотнік сказаў яму ў адказ: «Госпадзе, я не варты, каб ты ўвайшоў пад мой дах, але скажы толькі слова, і выздаравее слуга мой. Бо і я чалавек падуладны, але, маючы ў сабе падначаленых мне воінаў, кажу аднаму: ідзі, і ідзе, і другому: прыйдзі, і прыходзіць, і слузе майму: зрабі гэта, і робіць». Пачуўшы гэта, Ісус здзівіўся і сказаў тым, што ішлі за ім: «Праўду кажу вам, і ў Ізраілі не знайшоў я такое веры. Кажу ж вам, што многія з усходу і з захаду прыйдуць і ўзлягуць з Аўраамам, Ісаакам і Якубам у Царстве Нябесным, а сыны царства будуць выкінуты ў цемру знешнюю, там будзе плач і скрыгат зубоў». І сказаў Ісус сотніку: «Ідзі, і як ты верыў, няхай будзе табе». І выздаравеў слуга ягоны ў тую ж гадзіну. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Дарагія браты, сёстры, сябры, Ісус здзівіўся і сказаў тым, што ішлі за ім: «Праўду кажу вам, і ў Ізраілі не знайшоў я такой веры». І Слухаючы, чуючы гэтыя словы Ісуса Хрыста, паўстае пытанне, чым характэрна вера сотніка. Калі мы разважаем гэты урывак Евангелія, то часцей за ўсё звяртаем увагу на яго ўзаемаадносіны са слугою, што відавочна, гэты чалавек, сотнік, любіў свайго слугу, вельмі яго цаніў. Аднак нават гэтыя цудоўныя ўзаемаадносіны, яны не даюць адказу нам на пытанне. Менавіта на такое пытанне, чаму сотнік адмаўляецца прыняць Ісуса ў сваім доме. Гэта ж вельмі цудоўная прапанова з боку Ісуса Хрыста. Ён адразу пагаджаецца ісці і дапамагчы сотніку. Быць у ягоным доме. Гэта вялікі гонар для сотніка. Аднак ён гаворыць вядомыя нам словы: «Я не варты» і гэтак далей. Ён сапраўды не варты. І гэтыя словы не з'яўляюцца нейкай такой фальшывай пабожнасцю. Ён не варты з пункту гледжання юдэяў, бо паводле юдэяў ён быў паганінам, рымскі сотнік. Аднак трэба ўзгадаць, што на шляху Ісуса Хрыста сустракаліся тыя, якія таксама былі не вартыя, хаця б Закхей, мытнік, але у дом ягоны Ісус заходзіць, не зважаючы на грамадскую думку. В чым жа таямніца сотніка? Таямніца сотніка ў тым, што ён, сотнік, дбае пра рэпутацыю Ісуса Хрыста. І, уласна, гэты клопат пра рэпутацыю Господа і нараджае гэты, так добра вядомы нам выраз: «Господі, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, пад мой дах». І гэта была не імправізацыя. Гэта быў прадуманы стратэгічны план сотніка, каб і слугу свайго аздаравіць, і захаваць рэпутацыю Ісуса Хрыста. І вось вера яго, вера сотніка, гэта вера ў пашану чалавека, вера ў вартасць узаемаадносінаў паміж людзьмі, веру ў сціпласць і паслухмянасць. І, уласна, да такой веры мы сёння пакліканы, уласна, такую веру наследаваць. Амін. Скажем все разом, от всей души, от всей души нашей скажем. Господи, смилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцом наших, молимся Тебе, пошли нас и смилуйся. Господи, смилуйся. Смилуйся над нами, Боже, по воле Твоей великой милосердности, молимся Тебе, пошли нас и смилуйся. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Наши молимся за святого Отца нашего сусветного бискупа Франтишка, Папу Римского, достойного архипастыря Леонарда Боголюбного, владыку нашего архимандрита Сергея, и всех у Христе братов наших. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Наши молимся за Богом стероженную краину нашу Беларусь, за урад належную ладу и войска и весь белорусский народ, за стойкостью веры, мужностью в выпробованиях и верностью. вернасць свайму народу, усіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў і манахаў, і ўсіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы і за ўсіх раней адышоўшых айцоў і братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за ўсё чалавецтва, якое церпіць з прычыны пашырэння пандэміі, за ўсіх бездапаможных і разгубленых, за хворых і за тых, хто аддана ім служыць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за слугу Божую Маргарыту у дзень медычнага супрацоўніка, каб добры міласэрны Бог наведаў яе і дараваў ёй спакойнае жыццё, здароўе, поспех у кожнай добрай справе, і каб адпусціў ёй усе ейныя правіны вольныя і міжвольныя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Яшчэ супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды падаховаць Тваю магутную ўладу, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мы, што ў тайне споса, мы, што ў тайне споса, праслаўляем, праслаўляем Херувімаў і Жыватворчай Тройцы, і Жыватворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём. Адложым цяпер, адложым, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святога Бога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага владыку нашага архімандрыта Сергея, пашэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад, належную уладу, заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Господ Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Сполни молитву нашу Господу. Господи, змилуйся. За принесенные почестные дары Господу помолимся. Господи, змилуйся. Милосердностью одинородного Сына Твоего, з яким благословенный Ты, Твой всей святый добрый животворчий Дух, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Мир усім. И Твоему Духу. Будем любить один одного, как нам однодушно вызнавать. Отца и Сына и Святого Духа, Троицу единосутную и нераздельную. Смотрите, веру мудрости, будьмо уважливые. Веру в единого Бога Отца Всемогутного, Творцу неба и земли, бачного всього і небачного, і у единого Господа Ісуса Христа, Сина Божого, одинородного, от Отца народженого перед усіми веками, світло от світла, правдивого Бога от правдивого Бога, народженого, нествореного, одиносутного за Отцом, праз якого все стало быть. И Он для нас, людей, и для нашего избавления зашел с неба, принял тело от Духа Святого и Марии Девы, и стался человеком, был крыжованный за нас при Понтском Пилате, терпел и был похован, и на третий день воскрес згодно с Писаниями, и взошел на небо, и сядет по правой руце Отца, и знов прийде у славе судить живых и мертвых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Господа Животворчого, який от Отца походить, якому належиться поклонение и слава разом за Отцом и Сыном, який говорив про пророку, у единую святую повсюдную апостольскую церкву, визнаю один хрост для отпущения грехов, чекаю воскресения мертвых и життя будущего веку. Аминь. Станем добро, станем со страхом, уважливо святое хамирование в мире приносит. Дар миру, ахвяру хвалы. Ласка Господа нашего Иисуса Христа, любовь Бога Отца и супольность Святого Духа, хай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Узнімем угору серце наше. Мы возняли их до Господа. Подякуем Господу. Годно и справедливо есть поклоняться Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосутной и нераздельной. Годно и справедливо Тебе восхвалять, Тебе благословлять, Тебе славить, Тебе дякувати на кожному місці Твоего володарства. Бо Ти Бог невиказний, неспостигальний, небачений, недоступний, який завсюди існуєш і зостаєшся той самий. Ти і одинородний Твой Син і Дух Твой Святий. Ти привів нас з небыту до быття, коли ми упали, знову подняв, не переставав робить усё, каб узвесці нас на небо и даровать нам Твое будущее володарство. Для гэтага дякуем Табе и Твоему одинородному Сыну и Духу Твоему Святому. Дякуем за все добродействия, ведомые, неведомые, явные, тайные, якими Ты нас обдарил. Дякуем Табе за гэтую службу, якую Ты захотел ласкаво принять с наших рук. Хоть перед Тобой стоять великие множество арханёлов, безличанёлов, херувимы, серафимы, шестикрылые шматлоки, які, узнявшись высоко на крылах, пераможную песню пяют, ускликаючи, припеваючи і кажучи. Святий, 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 Господь. Неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Асанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны Уладару, і мы ўсклікаем, кажучы: Святы ўсесвяты Ты, і адзінародны Твой Сын, і Дух Твой Святы. Святы ўсесвяты Ты, і вялікая хвала Твая. Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Ён, прыйшоўшы і споўніўшы справедзь дзеля нас у ношу, якую Яго выдалі Богу, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя і бязвінныя рукі, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы, разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе, Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Табе хвала, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, Амін. і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, чыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Дастойнаю сапраўды называць шчасліваю Цябе, Багародзіцу, вечна благаслаўлёную і беззаганную, Маці Бога нашага, больш годную пашаны за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе мы ўзвялічваем. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам насамперш успомні, Госпадзе, святога айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, і дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага владыку нашага, архімандрыта Сяргея, Захавай для святых Тваіх Цэркву ў супакоі, цэласці, дабраславе, здароўі, даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае і велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. І хай з міласці вялікага Бога і Спасы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых і яшчэ ў супакоі Госпаду, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Прынесеныя, асвячаныя, пачэсныя дары Госпаду, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловы духмяны з духоўным, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мілы і бязгрэшны, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і цела нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэння і адпушчэння грахоў і правін нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых, і супакой для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага у супакоі і пакаянні правесці, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі Валадару, з поўным даверам і без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, і Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё Валадарства і сіла і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Глянь, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табой, бо яны схілілі іх перад целам і крывёю, але перад Табой, усемагутным Богам. Дык вось от дароў, прынесеныя тут дары супорна, дай кожнаму паводле патрэбы. Будзь падарожнікамі па моры, зямлі і паветры, аздараві хворых, лекару душ і цела, ласкай, міласэрнасцю чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты і Твой усесвяты, добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Божа, спагадны мне грэшнымі, змілуйся нада мною. Божа, спагадны мне грэшнымі, змілуйся нада мною. Божа, спагадны мне грэшнымі, змілуйся нада мною. Будзьма уважлівыя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Гасподзь, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваёй тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя. Убачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам веяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскі, святы, усячысты, несмяротны, нябесны, жыватворчы, страшныя Хрыстовыя тайны, достойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты весь дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты ёсць нашы, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, і асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Захавай у цэласці Царкву Тваю і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх у славу Тваю боскую сілу, не пакінь нас, які спадзяёмся на Цябе, даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім, бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць згары ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Сусветны ўладару, спрадвечны Божа, Ты ўвесь свет стварыў і законы для ўсяго ўстанавіў, кожнаму месца прызначыў, а род людскі так бясконца палюбіў, што Сына Свайго Адзінароднага паслаў на зямлю, каб усе слухалі Ягоную навуку і, ідучы следам за Ім, увайшлі ў Тваё нябеснае валадарства. Мы, дзеці беларускага народу, як маглі, слухаліся Тваіх загадаў, але дзеля чалавечай слабасці часта падалі і зневажалі Цябе сваімі грахамі. Цяпер молім Цябе шчыра, даруй нам нашыя правіны, нашу нядбайнасць у адносінах да сябе і да іншых, даруй таксама тым, хто крыўдзіў нас і зневажаў. Барані нас ад крыўды варожай, дай нам і ворагам нашым духа сапраўднай хрысціянскай любові, дай нам еднасць веры, згоду ў грамадскім і сямейным жыцці, загаі нашыя асабістыя і народныя раны душы, якія мы самі сабе ўчынілі або ад непрыяцеля атрымалі. У нашым штодзённым жыцці асвяці наш розум Тваім евангельскім святлом, каб мы, захоўваючы Твае прыказанні, перамаглі ўсе цяжкасці і цярпенні і заўсёды Цябе благаслаўлялі. Пашлі беларускаму народу ахвярных слугаў сваіх, якія праведным і сумленным і мудрым жыццём і дзейнасцю вялі б яго да лепшай долі. Дай нам святое духавенства, благаславі нашыя сем'і, каб у кожнай з іх дбалы бацька і ахвярная маці, злучаны шчырай святой любоўю, выхоўвалі Табе на славу, а бацькаўшчыне на карысць сваіх дзетак. Асаблівую ласку дай моладзі, каб яна, Атрымала глыбокае хрысціянскае ўзгадаванне і вырасла на карысных сыноў і дачок свайго народу. Благаславі нашы дачасныя дастаткі, не дай гінуць марна тым талентам, якія Ты пасылаеш у наш народ, але дай ім свабодна развіцца і закрасаваць Табе на славу і ўсяму людству на карысць. Благаславі працу сялянаў на раллі, работнікаў на фабрыках, вучоных, пісьменнікаў, мастакоў, каб з іхняй дапамогай беларускі народ мог разумна і прыгожа жыць і развівацца. Цябе, Усячыстая Багародзіца і наша Нябесная Маці, просім, пакрый нашу краіну Тваім святым покрывам, будзь нашай апякункай і заступніцай, і Ты, святая Ефрасіння, асветніца Беларусі, і ўсе святыя заступнікі беларускага народу, маліцеся за нас няспынна, каб мы сталіся народам святым, які выконвае волю Божую і сваё пасланства, і каб мы ўнеслі свой уклад у агульную дабро тут на зямлі, а ў прышлым жыцці атрымалі вечнае шчасце, і няспынна аддавалі славу, пашану і пакланенне Богу, Тройцы Адзінаму, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаслаўленне Гасподняе хай будзе на вас, ласка Яго і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі Усячыстай сваёй Маці, святых, слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі айца нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Язафата, арцыбіскупа Полацкага, малітвамі святамучаніка Мятода, святых слаўных і родных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага, біскупа Тураўскага, Кірылы, малітвамі Святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, асветніцы Беларусі, усіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных, Бога Айцоў, Якіма і Ганны, усіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амін. Хрыстос пасярод нас. Ёсць і будзе. Магутны Божа, Уладар сусветаў, вялікіх сонцаў і сэрц малых, над Беларуссю ціха і. Маўчаніка выхваляйма. О, Язафаце, о, Язафаце, в літве і ў кароне, мы цябе клічам, мы цябе клічам, магутны патроне. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваёй святасці. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, а іх чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтыя страшныя жыватворчыя тайны, для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для дасягнення валадарства Твайго. Каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца, і, закончыўшы гэтае жыццё надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага спакою, дзе безупынна чутны голас святых, і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне, і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне пее славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і быў жывы. І Ты паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: «Прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце, і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам». Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і слязьмі молім Цябе: не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і судзі смертаносную пошасць, што ў гэты час род людскі дачасна нібы мечам сячэ. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся і захавай ад гэтай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну і наш народ, урад і ўсіх, што сцерагуць цэласць і спакой нашай краіны. Выбаў ад яе гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачы і дай ім здароўе душы і цела. Душы ж тых, што ад гэтай хваробы, правай верай надзеі ўваскрасення ўжо спачылі, супакой святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкаю чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом і святым, добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь.